У гэтым відэа кароткі змест гістарычнай драмы Алексея Дударова «Князь Вітаўт». П'еса была напісана амаль 30 год таму, а падзеі ў творы разгортваюцца напрыканцы 14 стагоддзя ў Вялікім княстве Літоўскім і ў Польшчы. Пачынаецца твор з таго, што надыходзіць ноч Купалы. У лесе каля Гродзенскага замка з'яўляецца міфічны персанаж Купала. Яна называе сябе князёўнай жыцця. На зямлі яна жыве ўсяго толькі адну ноч, а затым знікае ў агні, і так паўтараецца кожны год. І вось князь Вітаўт нібы чуе, што да яго звяртаецца Купала і гаворыць яму, што ў князя закаханая адна дзяўчына, якая выратуе яго ад смерці. А потым з лесу выходзіць гэтая дзяўчына, і аказваецца, што гэта пакаёўка княгіні Анны, жонкі Вітаўта. Завуць яе Алёна, і дзяўчына прызывае Вітаўта з'явіцца да яе ў сне і пацалаваць яе. Князь Кейстут, які шукае свайго сына Вітаўта, раптам заўважае, што той ляжыць на зямлі і штосьці гаворыць пра Купалу. І тут Кейстут абрывае яго: «Пакуль ты тут сніў Купалу, твой брат Ягайла, які павінен быў спакойна сядзець у Віцебску, сабраў тэўтонцаў і напаў на Вільню». А Ягайла – гэта стрыечны брат Вітаўта, племяннік Кейстута. Вітаўт спадзяецца, што ўсё яшчэ можна вырашыць мірным шляхам, бо ісці брату супраць брата – гэта ж вялікі грэх перад Богам. Можа, яшчэ можна дамовіцца як-небудзь з Ягайлам. Але Кейстут упэўнены, што неабходна дзейнічаць рашуча, і таму ён накіроўваецца ў Полацк за падтрымкай тамтэйшага князя, а Вітаўт павінен быў ехаць з дружынай у Трокі. У гародні ў адным з пакояў у замку Вітаўта княгіня Анна размаўляе з пакаёўкай. Дзяўчына прызнаецца, што яна закаханая, але яе каханы далёка адсюль. Княгіня слушна заўважае, можна і ганца паслаць. Але Алёна гаворыць, што ўсё бессэнсоўна. Што, жанаты, здагадваецца княгіня. Дзяўчына пацвярджае. А потым князь Вітаўт паведамляе жонцы, што ў княстве бяда, брат паўстаў на брата. Княгіня Анна прапануе Вітаўту звярнуцца да яе бацькі, смаленскага князя, за дапамогай. Ён дакладна падтрымае. Але Вітаўт не пагаджаецца, гаворачы, што суседы запрашаюць толькі ў госці, а пры сварцы дзверы трэба зачыняць. Вітаўт спадзяецца дамовіцца з Ягайлам, не выкарыстоўваючы зброі. Цяпер пераносімся ў Трокі. Там, у замку, князь Ягайла размаўляе са сваім стражнікам, імя якога Люцень. Яны п'юць віно, і Ягайла пытаецца ў стражніка, што там даносчыкі паведамляюць. Люцень адказвае, што Кейстут накіраваўся ў Полацк, а Вітаўт сядзіць у гародні, моліцца. Затым Люцень выходзіць, каб прынесці яшчэ віна, а Ягайла, застаўшыся адзін, разважае сам сабой. Ён зайздросціць стрыечнаму брату, лічыць, што таму ўсё лёгка дастаецца, а вось яму, Ягайлу, даводзіцца ўсё здабываць самому. Вяртаецца Люцень і паведамляе, што народ і ў Троках, і ў Вільні адракаецца ад прысягі Кейстуту, і цяпер ён гатовы прысягнуць на вернасць Ягайлу. У адказ Ягайла з пагардай гаворыць, што ведае свой паскудны народ. Ён прысягне і татарыну, і маскавіту, і залатой ардзе, і тэўтонцу, і паляку, адным словам, любому, хто зверху будзе. Але ёсць адзін, які адмовіўся прысягаць, дакладвае Люцень, і гэта баярын Янук Дамаш. Тады Ягайла загадвае паклікаць сюды Дамаша і адразу ж прыпыняе свайго стражніка і задае яму такое пытанне: «Вось бачыш 3 чары – золата, медзі і срэбра. Ёсць жыццё, хвароба, смерць, і кожная з гэтых сястрыцаў п'ем са сваёй чары. Вось пытанне, якая і з якой?» Крыху падумаўшы, Люцень адказвае, што, напэўна, медзь – гэта жыццё, срэбра – хвароба, а золата – смерць. Тады Ягайла прызывае стражніка паглядзець, з якой чары зараз вып'е яго князь, а Люцень дадумвае за гаспадара, значыць, таму і быць. Калі прыводзяць Дамаша, Ягайла размаўляе з ім, і Дамаш гаворыць, што ў свой час прысягаў бацьку Ягайлы, Альгерду, і па сутнасці застаецца верным і Альгерду, і Кейстуту, і Гедыміну, пры якіх наш край ажыў ад войнаў. Дамаш смелы і мужны чалавек, і ён нават папракае Ягайлу ў тым, што той збіраўся заманіць у Вільню Вітаўта і Кейстута, атруціць іх, а сам у той час дамаўляўся з крыжакамі. І ў нейкі момант Ягайла нават пачынае апраўдвацца перад Дамашом. Гаворыць: «Думаеш, лёгка княствам кіраваць? Тут трэба хітраваць, быць вужакай, сказаць адно, падумаць другое, зрабіць трэцяе». Аднак Янук Дамаш упэўнены, ёсць так ці не, астатняе ад д'ябла. І Ягайла ўжо нават пачынае паважаць гэтага сумленнага чалавека. Ён працягвае Дамашу чару з віном, прапануе выпіць. Дамаш баіцца, што яго збіраюцца атруціць, але Ягайла запэўнівае, што яму нічога не пагражае.
Люцень звяртае ўвагу на тое, што чара, пададзеная Дамашу, зроблена з золата, і стражнік Ягайла ўспрымае гэта як знак. Ён падыходзіць ззаду да Дамаша і душыць яго. Ягайла абураны учынкам свайго стражніка. І зноў мяняецца месца дзеяння, цяпер гэта Кракаў, у сад перад каралеўскім палацам уваходзяць польская прынцэса Ядвіга і аўстрыйскі прынц Вільгельм, а затым арцыбіскуп і біскуп Алясніцкі. Ядвізе паведамляюць, што яе кліча бацька, і яна выходзіць. Арцыбіскуп і біскуп гавораць Вільгельму, што польскі кароль, верагодна, да раніцы не дажыве. І тады Вільгельм пагаджаецца, што ў такім разе ён не ў лепшы час прыехаў прасіць рукі Ядвігі. І аўстрыйскі прынц ад'язджае з Кракава. Хутка становіцца вядома, што кароль перад смерцю абвясціў каралевай Ядвігу. І арцыбіскуп і біскуп Алясніцкі вырашаюць, хто ў такім разе можа стаць мужам для Ядвігі. Аўстрыйскі прынц не варыянт, бо ён, напэўна ж, зробіць з Польшчы Аўстрыю. І вырашаюць у выніку прапанаваць Ягайлу прыняць каталіцтва і ажаніць яго з Ядвігай. Кудлатага пушчанскага зубра на каралеўскі пасад дзікуна, сумняваецца Алясніцкі, але арцыбіскуп лічыць, што лепш з дзікуна зрабіць караля паляка, чым усе палякі стануць шляхетнымі аўстрыякамі. А князь Вітаўт, яго стражнік Кудаш і ратнікі падышлі да замка ў Троках. І стражнік гаворыць князю, што Вітаўт можа проста падысці да замка, напэўна, яму адкрыюць вароты. Усе ж ведаюць Вітаўта як міратворцу і, напэўна, здадуць яму нягодніка Ягайлу. Ці не занадта часта гэты народ здае без жалю і без болю сваіх гаспадароў, заўважае Вітаўт. Што зробіш, адказвае яму Кудаш. Такі народ, ва ўсе часы ён жыў пад бізуном. Тут міма праходзіць рамеснік, і Вітаўт загадвае паклікаць яго да сябе. І калі рамесніку тлумачаць, хто перад ім, той абыякава адказвае, што яму ўсё роўна. Хоць бы гэта быў і сам архангел, абрыдлі ўсе. Бо вось якая справа, князі грызуцца між сабой, а церпяць ліцвіны. Сын рамесніка паступіў на службу да Кейстута, таму што той прыйшоў і сказаў, што Ягайла здраднік, а затым вярнуўся Ягайла і зноў жа за здраду пакараў сына рамесніка. Унука яго пасадзіў на кол, унучку замардавалі, але якая ж здрада, звяртаецца рамеснік да Вітаўта. Хіба ні княству, ні Літве, ні роду Гедыміна служыў яго сын. Ратнікі, пачуўшы гэтую гісторыю ад рамесніка, ўжо гатовы былі ісці і адпомсціць Ягайлу, але Вітаўт іх прыпыняе і гаворыць, тыя, што прагнуць помсты, могуць ісці на службу да крымскіх ханаў. Ён жа, Вітаўт, кліча за сабой тых, хто верыць у Хрыста. Тым часам тэўтонцы, якія дапамагалі Ягайлу вярнуць пасад, вырашаюць пакінуць Трокі і Вільню. Справа ў тым, што ратнікі Ягайлы сапраўды пачалі помсціць усім, хто дагэтуль служыў Кейстуту. Яны рэжуць сівых дзядоў, гвалтуюць дзяўчатак, гаворыць тэўтонскі камандор, і людзі думаюць, што гэта лютаюць не свае, а чужынцы, тэўтонцы. Ягайла загадвае з гэтага моманту вешаць усіх, хто будзе заўважаны ў рабунках, гвалце ці забойствах. І тут да замка падыходзіць Вітаўт са сваёй дружынай. Яны ўсе без зброі. Люцень заўважае, што, мабыць, у Вітаўта нейкія хітрыя намеры. Але Ягайла загадвае адкрыць вароты і упусціць Вітаўта. Люцень не хоча пагадзіцца, ён выкрыквае: «Сабе ты здрадзіў, я табе не здраджу», і страляе з арбалета. Ягайла ледзьве утаймоўвае свайго занадта заўзятага стражніка і паўтарае загад нікому не страляць. Ягайла з Вітаўтам мірацца, а Люцень заўважае пра сябе: мір – гэта час, калі ўсе точаць зубы для новай бойкі. А потым Люцень накіроўваецца ў Крэва, і ён гаворыць Кейстуту, што Вітаўт і Ягайла п'юць віно. І звярніце ўвагу, Люцень заўважае, што Ягайла п'е з мядзянай чары, Вітаўт са срэбнай, а залатая чакае Кейстута. Кейстут не можа паверыць, што браты памірыліся, і тады Люцень перадае Кейстуту грамату нібы ад Вітаўта. Уваходзіць стражнік Вітаўта Кудаш і пацвярджае, што князі балююць. Тады Кейстут загадвае, каб вярталі войскі, бо ў княстве мір. А потым ён пытаецца: а што ў гэтым часам у Вільні робяць тэўтонцы?
Кудаш адказвае, што не ведае дакладна, але чуў, быццам бы тэўтонцы адмовіліся браць удзел у бойцы яшчэ да з'яўлення Вітаўта і пакінулі горад. І тут Кейстут разумее, што на самай справе Ягайла памірыўся з Вітаўтам толькі пасля таго, як застаўся без падтрымкі ордэна. І Кейстут зноў збіраецца накіраваць войска на падмогу Вітаўту, але Люцень яму перашкаджае і забівае і Кейстута, і стражніка Вітаўта. А ў Вільні польскія паслы паведамляюць Ягайлу, што кароль Людвік памёр. І яны робяць Ягайлу прапанову прыняць каталіцкую веру, новае імя Уладзіслаў, і тады ён зможа ўзяць шлюб з малодшай дачкой караля Ядвігай і атрымаць у якасці пасага польскую карону. Ягайла пагаджаецца і, развітаўшыся з пасламі, ён думае, што зоркі спрыяюць яму. А затым з'яўляецца ранены стражнік Кейстута Амуліч, і перад смерцю ён паспявае паведаміць Вітаўту, што яго бацька задушаны слугой Ягайлы, стражнік забіты мячом, а войскі адасланы назад у Полацк. Ягайла загадвае дружыне схапіць Вітаўта і вывесці яго ў Крэвы і там трымаць пад аховай. Пры гэтым Ягайла абяцае Вітаўту абавязкова разабрацца ў тым, хто вінаваты ў смерці яго бацькі. Але потым цяпер яму неабходна ехаць. Няма часу нават аплакаць Кейстута. Няма калі мяне чакае Кракаў, гаворыць Ягайла, і на гэтым завяршаецца першы акт п'есы. На пачатку другога акта падзеі адбываюцца ў Гродні ў замку князя Вітаўта. Купала паведамляе Алёне, што яе каханы князь зараз зняволены ў Крэве і чакае паратунку. Алёна расказвае княгіне Анне, што ў яе ёсць дар. Яна адчувае няшчасце блізкага чалавека, дзе б ён не знаходзіўся, і зараз у бядзе Вітаўт. Княгіня Анна здзіўляецца, чым жа такі блізкі Алёне князь Вітаўт. І пакаёўка адказвае: той, хто як маці любіць гаспадыню, не можа не любіць гаспадара. А затым Алёна заклікае княгіню хутчэй збірацца і ехаць у Крэва. Тым часам у Кракаве Ягайла прымае каталіцтва. Пасля таго, як абрад быў здзейснены, ён задае пытанне арцыбіскупу: як гэта так здарылася, што Бог не ўсталяваў адзін парадак на зямлі? Бо і католікі, і праваслаўныя вызнаюць жа адну веру ў Хрыста, а ўсё ж грызуцца між сабой. Ягайла заключае: тут папа, там папы, а дзе ж Ісус Христос? Да нашых душ ён так і не прырос. А ў каралеўскім палацы ў Кракаве біскуп Лясніцкі размаўляў з Ядвігай. Ён даводзіў ёй, што яна, як сапраўдная дачка Польшчы, павінна зрабіць правільны выбар дзеля айчыны і ўзяць шлюб з Ягайлам. Ядвіга сказала, што яна кахае Вільгельма, на што Лясніцкі заўважыў: для каралевы пачуцці раскоша. Ядвіга не хоча ісці ў абдымкі дзікуна, так ён называе Ягайлу. А Лясніцкі заўважае, што гэты дзікун уладар вялікага княства, аб якое разбіваюцца хвалі татарскай навалы. І гэта княства можа называцца каронай. У выніку Ядвіга пагаджаецца. Княгіня Анна і Алёна пад'ехалі да замка ў Крэве. Там яны сустрэлі стражнікаў, якія расказалі, што не ведаюць, дзе Вітаўт. Гаварылі, быццам бы браты ў Вільні пасварыліся, а затым Ягайла паехаў у Кракаў, а Вітаўт некуды знік. Ім вось сказалі ахоўваць замак у Крэве, а ад каго ахоўваць, яны не ведаюць гэтага. Затым з'явіўся Люцень, і княгіня Анна папрасіла ў яго правесці яе да мужа. Люцень сказаў, што ён вымушаны выконваць загад Ягайлы і не можа нікога падпусціць да Вітаўта. Княгіня сказала, што Люцень нікога не падпусціць, бо муж і жонка – гэта адно цэлае. Такі аргумент княгіні чамусьці аказаўся пераканаўчым. Люцень загадаў правесці жонку да мужа. Алёна пайшла за княгіняй. А зняволены Вітаўт знаходзіўся амаль што ў адчаі. Ён абвінавачваў сябе ў тым, што ён занадта даверлівы і вось сам трапіў у пастку, страціў бацьку, а таксама і пасад, і цяпер княству пагібель пагражае. І тут у вязніцу уводзяць княгіню Анну разам з Алёнай. Вітаўт здзіўляецца і пытаецца ў жонкі, як гэта яна даведалася, што ён тут, у Крэве. А княгіня расказвае, што гэта Алёна дапамагла, яна вядзьмарка. І вось яны прыехалі, каб выратаваць яго, але як, гэта пакуль не зразумела. Уваходзіць ваявода і гаворыць, што Ягайла хутка прыедзе са сваёй жонкай. Цяпер ён польскі кароль і католік. А таму княгіня Анна павінна як мага хутчэй выехаць адсюль, каб Ягайла не заўважыў, а то разгневаецца. Тады Алёна пачала упрошваць ваяводу, каб ён дазволіў мужу з жонкай пабыць яшчэ крыху адным. Ну, не зусім адным, яна, як вірная сваім гаспадарам, таксама застанецца тут, будзе ў куточку маліцца. І як
толькі ваявода выйшаў, Алёна кінулася да Вітаўта і пачала распранацца. «Ты што, з глузду з'ехала?» – сказала княгіня Анна. Але Алёна не зважала на княгіню, працягвала распранацца і сказала князю Вітаўту таксама здымаць адзенне. І тут Вітаўт зразумеў, што яна задумала памяняцца вопраткай. І калі вярнуўся ваявода, то ён вывеў з вязніцы княгіню Анну ўжо разам з князем Вітаўтам у жаночым убранні. Неўзабаве ў Крэўскі замак прыязджае Ягайла, і ён распараджаецца: цяпер у вялікім княстве ніхто не будзе верыць у паганскіх багоў. Абрады купалы таксама падзабароныя. І увогуле цяпер усе павінны вызнаваць толькі адну веру – каталіцкую. Не будуць аднолькава маліцца, будуць аднолькава стагнаць. А затым Ягайла размаўляе з Люценем, пытаецца, хто забіў Кейстута. Люцень адказвае: той, каго калісьці звалі князем Ягайлам, і ён быў праваслаўнай веры. Люцень тлумачыць, што ён, як верны стражнік, умее не толькі слухаць агучаныя Ягайлам загады, але ён умее чытаць у душы і ў сэрцы свайго гаспадара. І стражнік яўна гэтым ганарыцца. Вось ён і здагадаўся, што з залатой чары п'юць толькі нежывыя, і выканаў неіснуючы загад свайго князя. Ягайла ўражаны цынізмам і халуйствам стражніка. І ён называе Люценя крумкачом, а затым б'е кінжалам. А пасля прыводзяць Алёну ў вопратцы Вітаўта, і Ягайла, думаючы, што гэта яго брат, пачынае гаварыць, што ён аддае яму пасад у вялікім княстве. І тут прыходзіць звестка, што Вітаўт захапіў Трокі. Падман выкрываецца. Алёну павялі на пакаранне. У гэты ж час стражнікі абмяркоўваюць апошнія незвычайныя падзеі. Адзін аднаму гавораць, быццам бы Алёна ператварылася ў перапёлку, затым паляцела ў замак у Крэва, там увайшла ў цела Вітаўта, а яго душу ператварыла ў сокала і загадала гэтаму сокалу ляцець у гародню, а там гэты сокал зноў ператварыўся ў князя Вітаўта, сабраў войска і пайшоў на Трокі. Перад смерцю Алёна гаворыць Ягайлу, што яна шчаслівая, бо кахае. А затым ваявода пераконвае Ягайлу памірыцца з братам. Гаворыць: хопіць таго, што ты і так нас падзяліў ужо на католікаў і праваслаўных, не дзялі нас яшчэ на сваіх і на вітаўтавых. Ваявода пераконвае Ягайлу, што на баку Вітаўта просты люд. Ліцвіны да таго ж лічаць, што гэта Ягайла вінаваты ў смерці Кейстута. Урэшце рэшт Ягайла пагаджаецца і вырашае ехаць з мірам да Вітаўта. А Вітаўт знаходзіцца ў Троках, і цяпер ён мае падтрымку крыжакоў і збіраецца ісці разам з імі на Крэва. Камандор гаворыць, што многія гарады здаваліся, убачыўшы, што на іх ідуць крыжакі. Яшчэ ён падкрэслівае, што ён проста дапамагае навесці парадак у княстве. Гаворыць Вітаўту: вы добра ўмееце ваяваць, грызці глоткі адзін аднаму, а жыць вы не ўмееце. Але Вітаўт утаймоўвае камандора і гаворыць, што яго войскі пойдуць наперадзе, а крыжакі следам. І тут з'яўляецца Алясніцкі і паведамляе, што паколькі Ягайла цяпер польскі кароль, і ваяваць з ім значыць ваяваць і з Польшчай. Вітаўт адказвае: калі Польшча абараняе забойцу майго бацькі, значыць буду ваяваць і з Польшчай. Так і перадай, поп, свайму каралеўскаму сойму. Алясніцкі папраўляе Вітаўта: я не поп, я біскуп. А Вітаўт адказвае на гэта наступнае: усе вы аднолькавыя. Сёння прапаведуеце Хрыстову не забі, а заўтра бласлаўляеце мячы сваіх ратнікаў на тое, каб яны секлі слабейшых суседзяў. І толькі за тое, што яны чужынцы і хочуць жыць па-свойму. Алясніцкі заўважае Вітаўту, што крыжакі могуць скарыстаць гэтую міжусобіцу ў сваіх мэтах, паставіць крыж і на вялікім княстве, і на Польшчы. І тут Вітаўту паведамляюць, што Ягайла падыходзіць да замка. Ідзе са сваімі ратнікамі і усеяны без зброі, так як калісьці Вітаўт прыйшоў да брата. Ягайла просіць Вітаўта дараваць яму і аддае Вітаўту галаву Люценя. Тлумачыць, што Кейстут быў забіты ў выніку непаразумення. Вітаўт не верыць Ягайлу і прапануе біцца на мячах. Няхай іх Бог рассудзіць. Калі Ягайла не ўтрымае меч, значыць гэта будзе знак нябёсаў, што ён сапраўдны забойца Кейстута. А калі Вітаўт не ўтрымае свой меч,
то што рабіць, ён скарыцца перад Ягайлам. У выніку Вітаўт выбівае меч з рук Ягайлы, і тут з'яўляюцца княгіня Анна і каралева Ядвіга, і яны просяць Вітаўта спыніцца, не станавіцца брата забойцам і захаваць мір і спакой у абедзвюх дзяржавах. У выніку Вітаўт і Ягайла ломяць свае мячы, а затым злучаюць акрываўленыя рукі. Ягайла абвяшчае, што цяпер княжыць у Вільні будзе Вітаўт. А потым праходзіць каранацыя Вітаўта, і ў заключным маналогу ён бярэ на сябе абавязак захаваць княства і абараніць людзей ад злых напасцяў. І для гэтага ён, як кіраўнік дзяржавы, гатовы з ворагаў сяброў сабе рабіць і сябру дараваць, калі ён вораг. Завяршаецца маналог Вітаўта словамі, як цяжка князем быць і верыць Богу. На гэтым усё, калі відэо было карысным, абавязкова падпішыцеся на канал і пастаўце падабайку.